Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Падарунак, які ратуе жыцці. Абласны раддом атрымаў мабільны апарат штучнай вентыляцыі лёгкіх. Старт уступнай кампаніі. У Беларусі распачаліся цэнтралізаваныя экзамены і тэсціраванне. Дажджы, навальніцы і моцны вецер. У рэгіёне аранжавы ўзровень небяспекі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Падарунак, які ратуе новыя жыцці. Раддом Гомельскай абласной клінічнай бальніцы папоўніў медыцынскі арсенал. Беларускі фонд міру перадаў медыкам сучасны мабільны апарат штучнай вентыляцыі лёгкіх. Гэтая унікальная тэхніка распрацавана спецыяльна для самых маленькіх пацыентаў, каб дапамагаць ім у першыя, самыя складаныя хвіліны пасля нараджэння. Падрабязнасці ў Тацяны Піменёнкавай. Гэты апарат створаны для тых, хто паспяшаўся з'явіцца на свет. Яго галоўныя пацыенты – нованароджаныя з экстрэмальна нізкай масай цела, у якіх кожны ўздых забірае занадта шмат сіл. Звычайна пад апаратам штучнай вентыляцыі лёгкіх у абласным радзільным доме немаўляты праводзяць усяго каля сутак. Менавіта таму мабільнасць новага абсталявання – яго галоўны і вырашальны плюс. Это единственный аппарат в нашем роддоме, который обладает характеристиками высокого класса с адаптивными функциями. То есть здесь есть интеллектуальные режимы, которые помогают подстраиваться самому аппарату без участия человека к вентиляции. То есть ты выставляешь только пороги какие-то, аппарат сам улавливает, что это возникает самостоятельная попытка дыхания, и адаптирует вдох ребенка под непосредственно параметры этого аппарата. У рэанімацыі абласнога радзільнага дома чатыры палаты. У кожнай прадугледжана спецыяльнае месца для нованароджанага, а разумная і кампактная тэхніка пры неабходнасці можа лёгка перамяшчацца. Для установы, дзе канцэнтруюцца найбольш цяжкія клінічныя выпадкі, такое абсталяванне – важная дапамога. За первый квартал 2026 года из всех малышей, которые родились в Гомельской области, более трети родилось в стенах нашей областной больницы, нашего областного роддома. Конечно, государство оказывает значимую помощь, поддержку, финансирование достаточное для обеспечения непрерывного лечебного процесса. Но вместе с тем помощь общественных объединений для нас очень значима и важна. Мы сегодня от всего коллектива нашей областной больницы и роддома хочу поблагодарить Белорусский фонд мира за эту поддержку. Этот аппарат нам нужен, он будет использоваться в повседневной нашей работе для спасения наших маленьких граждан. Набыццё новага абсталявання атрымала стопрацэнтнае адабрэнне ва ўпраўленні аховы здароўя. Разумны апарат умее падстройвацца пад любога пацыента і аднолькава эфектыўна працуе як для выратавання маленькіх пацыентаў, так і для дапамогі дарослым. Аппарат очень значимый, но мы на этом не останавливаемся. Мы работаем с учреждениями здравоохранения всей Гомельской области. В этом году мы уже открыли 8 ветеранских палат в четырех районах Гомельской области. Это в Брагине, в Житковичах, в Петрикове и в Рогачеве. Перед Днем защиты детей будем передавать подъемник для инвалидов нашей четвертой поликлиники детской. Беларускі фонд міру – надзейны партнёр бальніц рэгіёна. Акцыя «Свет пачынаецца з жанчыны» будзе крочыць па краіне на працягу ўсяго года. Прадстаўнікі фонду абяцаюць, кожная даступная капейка будзе аператыўна накіравана на клопат аб маладых маці і падтрымку радзільных дамоў. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». У эпоху анлайн-шопінгу і гіпермаркетаў здаецца, што традыцыйны гандаль сыходзіць у мінулае. Але ў Гомельскай вобласці спажывецкая кааперацыя даказвае адваротнае. Яна мадэрнізуецца, захоўваючы сваю унікальную сацыяльную місію. Наша здымачная група адправілася ў Лельчыцкі раён, каб пацікавіцца меркаваннем мясцовых жыхароў. Аўтамагазіны Гомельскай вобласці абслугоўваюць больш за 1000 населеных пунктаў. Вадзіцель Васіль Марыніч за адзін рэйс праадольвае больш за 200 кіламетраў. У маршруце маланаселеныя вёскі, дзе няма стацыянарных магазінаў. Васіль прызнаецца, праца не з лёгкіх. Дарогі ў глыбінцы часам выпрабоўваюць і тэхніку, і чалавека на трываласць. Але сысці з дыстанцыі нельга. Стараемся справляться, но дело в том, что выхода в любом случае никакого нет. Надо ехать, людям надо везти продукты, как бы там ни было, хочешь, не хочешь, но а надо ехать. Люди же голодные сидеть не будут, правильно? Адзін з прыпыначных пунктаў — вёска Тартак. Зараз тут пастаянна пражываюць усяго 8 чалавек. Аўтамагазін прыязджае тры разы на тыдзень. Вяскоўцы ведаюць расклад і месца прыпынку, збіраюцца на кропцы задоўга да прыбыцця аўталаўкі. Привозять сюда все є. Що нема, закажем, привезуть нам. Свежее все, все у нас свежее. Вот и хлеб свежий, и батон, и пранички свежие. Все, что мы будем казать? И молоко свежее. Все нормально, дякую Богу. Пакінуўшы вёску, перамяшчаемся ў населены пункт буйней. Менавіта сельская крама ў асноўным і асацыюецца са спажывецкай кааперацыяй. Аднак сучасны сельскі гандаль ужо мала нагадвае старыя сельпо з пыльнымі паліцамі і лічыльнікамі. Гэта сучасныя гандлёвыя кропкі. Ассортимент очень широкий. Наши девочки каждый день что-то привозят новое. Сегодня, видите, даже клубнику привезли. Ну, сладости, торты, мороженое. Всего-всего хватает. Свежая мясцовая ягада на прылаўках крам — заслуга нарыхтоўчых пунктаў. Кропак прыёму прадукцыі ў насельніцтва ў Лечачскім раёне 5. У сезон яны карыстаюцца попытам у мясцовых жыхароў. Для многіх гэта істотная прыбаўка да сямейнага бюджэту. Бліжэй да восені засекі запаўняюцца бульбай і гароднінай на зіму. А ранняя плодаагароднінная прадукцыя доўга не залежваецца. Адразу пасля прыёмкі яна аператыўна адпраўляецца ў продаж. На данный момент у нас сейчас идет заготовка ранней плодово-овощной продукции, то есть капуста, огурцы, томаты. Уже мы приступили к этому, уже на наших торговых объектах она уже есть. Вот, и земляника садовая тоже мы уже приступили. Мы всегда принимаем, закупаем, и люди привыкли к этому. И для них, конечно, это удобно. У саміх Лельчыцах канкурэнцыя яшчэ вастрэйшая. Тут на пяткі наступаюць прыватныя крамы. Каб не губляць пазіцыі, дзяржгандлю трэба мяняцца і шукаць новыя спосабы прыцягнення пакупнікоў. І гэта дае вынік. Тавараабарот мясцовай крамы за красавік вырас да 49 тысяч рублёў супраць 30 тысяч за той же перыяд мінулага года. Когда начали в Лельчицах открываться магазины, пошел большой спад, конечно. А сегодня мы же хотим тоже выйти на тот уровень с этим магазином. Конечно, все расширяем, я говорю, ассортиментный перечень, увеличиваем все ассортимент свой. Поэтому людей заинтересовываем, вот только так заинтересовываем. Мадэрнізацыя, лагістыка, барацьба за рэнтабельнасць у аддаленых раёнах — пытанняў шмат, і кожнае патрабуе ўзважанага рашэння. Каб не страціць пакупніка, спажыўкааперацыя робіць стаўку на эксклюзіўнасць, тавары ўласнай вытворчасці і сувязь з мясцовымі нарыхтоўшчыкамі. Потребительская кооперация – это как замкнутый цикл, замкнутый процесс такой. Потребкооперация существует, и он заключается в том, что здесь мы заготавливаем продукцию, сельскохозяйственную продукцию в том числе, мы же ее перерабатываем, и мы эту продукцию реализуем. Значит, это тоже вот нас выделяет вот из этой общей цепочки наших партнеров. Дзяржаўны гандаль працягвае заставацца важным звяном у жыцці сельскай тэрыторыі, забяспечваць жыхароў неабходнымі таварамі і падтрымліваць мясцовую эканоміку. Гэта формула, дзе клопат пра людзей сустракаецца з эфектыўным менеджментам. Вікторыя Шахварстава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Для 11-класнікаў, выпускнікоў мінулых гадоў і каледжаў. У Беларусі пачаліся цэнтралізаваныя экзамены і тэсціраванне. У гэтым годзе яны праходзяць адначасова. Для здачы іспытаў у рэгіёне абсталявана 26 пунктаў, задзейнічана больш за 1000 педагогаў. Сёння першае выпрабаванне здалі звыш 8 тысяч выпускнікоў. Падрабязнасці ў Алесі Федарцовай. Сінусы, косінусы і складаныя ўраўненні. Для выпускнікоў наступіў час Х. Настаўніца матэматыкі Алена Балянкова праводзіць свой 11 А на першы важны жыццёвы іспыт. Каждому какие-то отдельные свои напутствия, кому-то распределить время, кому-то читать внимательно условия, кому-то записывать решения, а не, как некоторые, там, все действие в уме, пишем ответ. То есть, ну, как бы каждому индивидуальные свои какие-то пожелания, но в целом сосредоточиться и, ну, внимательно читать условия. Для педагогаў цэнтралізаваны экзамен таксама стрэс, а яшчэ нагода ўспомніць сябе ў мінулым. Дзяцей перад іспытам не хвалюем, а вось пацікавіцца эмоцыямі настаўніка можам. Я сама поступала в этот же университет в 1990 году, поэтому, конечно, все те же чувства. Сама как будто сегодня сдаю, тоже, конечно, волнуюсь за ребят. Но я думаю, что все будет хорошо и все поступят. Сёння ў раскладзе экзаменаў адзін з прадметаў на выбар вучня. Ва універсітэце імя Скарыны самыя масавыя матэматыка і біялогія. Пад іспыты задзейнічаны ўсе 5 корпусаў і 55 аўдыторый. Для камфорту і бяспекі навучэнцаў створаны ўсе ўмовы. Працуе штаб, дзяжурыць медыцынскі супрацоўнік, арганізавана піццё. Всего на централизованный экзамен зарегистрировано 1182 человека. На ЦТ проходит 6 предметов по выбору, зарегистрировано около 500 человек. Всего сегодня будет сдавать порядка 1676 человек централизованный экзамен, централизованное тестирование. К организации привлечено порядка 300 человек. Организация осуществляется силами наших сотрудников, и организация на С помощь оказывают преподаватели школ по одному преподавателю в аудитории. Сумленна і справядліва. Менавіта так павінен прайсці цэнтралізаваны экзамен. Камітэт дзяржаўнага кантролю сочыць за працэсам на ўсіх этапах. Пад увагай кожны нюанс ад арганізацыі подвоза до пропускного режиму и обстановки у аудиториях. Еще до начала ЦЭ и ЦТ были посещены все пункты проведения испытаний, проверена их готовность. За день до начала испытаний были получены экзаменационные материалы, проверены все пакеты на целостность, на количество их. Все материалы были запечатаны в сейф, опечатаны печатями. В день проведения экзаменов и тестирования работа контролеров начинается намного заранее, до начала самих испытаний. Проверка документаў, жараб'ёўка месцаў і вось яны тыя самыя гадзіны, у якія трэба выдаць максімум. Пасля запаўнення матэрыялы апячатаюць і ў прысутнасці кантралёра адправяць у Мінск. Для першых выпускнікоў самы час выдохнуть. Оказалось легче, чем я думала. Я ожидала намного, что сложнее будет очень, конечно, было много переживаний. Я выбрал обществоведение сдавать, потому что поступал в Академию МВД. Вызвали у меня сомнения некоторые вопросы о науке и о рыночной конкуренции. В принципе, неплохо. В некоторых моментах было трудновато, ну, то есть есть над чем подумать, но если, в принципе, учить, то все можно сдать. Я очень хотела написать на 100. И любое задание неправильное для меня было бы просто трагедией. И когда я сидела на экзамене, в целом я начала нормально, но в Б-части первое задание, там я засомневалась в предлогах. Пока не знаю, насколько совпало. Многие вопросы знал, готовился к ним. Даведацца пра свае балы выпускнікі могуць на сайце Рэспубліканскага інстытута кантролю ведаў. Наступны іспыт па беларускай і рускай мове чакае 11-класнікаў 29 мая. Абітурыентам нагадваюць праход у пункт тэсціравання толькі пры прад'яўленні пашпарту і пропуску. Ён захоўваецца да атрымання выніковых сертыфікатаў. Алеся Федарцова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сёння першы студэнцкі атрад адправіўся з Гомеля ва ўсерасійскі дзіцячы цэнтр «Арляня». У складзе 14 студэнтаў Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны. У цэнтры яны будуць займацца сэрвіснымі работамі. Хлопчыкі будуць прыбіраць тэрыторыю, дзяўчынкі дапамагаць ва ўборцы жылых пакояў. Зручны графік дазваляе студэнтам не толькі зарабіць грошы, але і адпачыць на моры. Ва ўрачыстай абстаноўцы студэнтам уручылі працоўныя білеты. Это было на первом курсе, очень такая интересная история. Нас пригласили в кабинет, зашел главный студенческого совета и предложил нам вступить в этот студенческий совет. Мы сразу же заинтересовались, потому что мы активные, дружелюбные, приятные, и мы сразу решили туда вступить. Делала публикацию о том, что можно поехать в Туапсе в плане работников. Мы сразу этим заинтересовались, начали собирать документы, подали заявление. Все было отлично, все супер, организация была на высшем уровне. И поехали. И сейчас вот решили обратно вернуться. Усяго сёлета плануецца працаўладкаваць больш за 11 тысяч студэнтаў з Гомельскай вобласці. Выратавальная камізэлька не аксесуар, а рэальны шанс выратаваць жыццё. На возеры ў Гомелі моцны парывісты вецер перакуліў ветразнае судна. У халоднай вадзе ў адно імгненне апынуліся два чалавекі. Трагедыі ўдалося пазбегнуць толькі таму, што на абодвух пацярпелых былі камізэлькі, якія ўтрымлівалі іх на паверхні да прыбыцця выратавальнікаў асвода. Гісторыю экстрэмальнага заплыву з першых вуснаў даведаліся нашы карэспандэнты. Большой порыв ветра, яхта начала вот потихонечку накреняться, накреняться, накреняться. Мы залезли на корму, пытались ее как-то перевернуть, ну и не получилось. То есть все, мы упали в воду. Гэты заплыў на яхце Наталя забыць не зможа. Звычайны выхадны дзень ледзь не стаў апошнім у жыцці. Некалькі гадоў упартых заняткаў ветразным спортам не дапамаглі. Адзін магутны шквалісты парыў ветру, і цяжкае судна ў адно імгненне перавярнулася. Приехали спасатели очень быстро. ОСВОД приехал быстро, в течение 5 минут. Спасатели огромные молодцы. ОСВОД, ребята, просто герои. Вот. Большое им спасибо. Сегодня еще отхожу от этого стресса. Вот. И когда они приехали, в общем, меня вытянули, дали руку. То есть все закончилось, слава богу, хорошо. На мне был спасательный жилет. Это очень важно, то есть очень важно, потому что он меня держал на плаву. Поэтому нельзя пренебрегать своей безопасностью. Если вы выходите на воду, обязательно одевайте жилеты, потому что это не шутки. То есть это игра со смертью. Гэты выпадак жорсткі, але наглядны урок. Асабістая бяспека пачынаецца на беразе, яшчэ да першага кроку ў ваду. Выратавальнікі АСВОДа робяць усё магчымае. Пашыраюць штат спецыялістаў перад пачаткам сезону. Аднак нават самыя лепшыя з іх бездапаможныя, калі сам чалавек грэбуе простымі правіламі. Готовы мы на все 100%. Ежедневно мы проводим занятия как теоретические, так и практические. Выезды катера по тревоге, отработка всяческих нормативов, таких как подача спасательного круга, конца Александрова, гребля на лодке, плавание, транспортировка манекенов. Ну, это очень сильно нам помогает. Выратаванне яхтсменаў у Гомелі не спыніла чараду здарэнняў на вадзе. У гэтыя ж дні АСВОД разгарнуў яшчэ адну экстранную аперацыю. Татальнае ігнараванне базавых правілаў бяспекі ледзь не абярнулася гібеллю чалавека ў Жлобінскім раёне. Спасателями Гомельской областной организации «ОСВОД» на воде спасено 3 человека. Женщина 1972 года рождения заплыла за буи и, не рассчитав силы, начала тонуть. На помощь ей пришли спасатели дежурной смены Жлобинской спасательной станции. Если вы отправляетесь в водное путешествие по рекам Беларуси, убедитесь в исправности плавсредства. Не забудьте надеть и застегнуть спасательный жилет подходящего вам размера. Выратавальная камізэлька ўтрымае на вадзе ў крытычнай сітуацыі, але лепшай абароны заўсёды застанецца ўменне своечасова ацэніць рызыкі і застацца на беразе. Перад выхадам на ваду правярайце прагноз надвор'я. Моцны парывісты ветер здольны імгненна перавярнуць нават устойлівае судна. Тацяна Пімнёнкава, Ольга Канавалова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Надвор'е пагаршаецца. З-за ўзмацнення ветру сёння і заўтра аранжавы ўзровень небяспекі. У бліжэйшыя дні прыкметна пахаладае. У сераду 27 мая ў рэгіёне будзе воблачна з праясненнямі, магчымы дажджы і навальніцы. Вецер паўночна-заходні, парывы да 14, месцамі да 20 метраў за секунду. Слупкі тэрмометраў ноччу пакажуць да 13, днём да 20 цяпла. Дажджы, навальніцы каля 10 градусаў ноччу і да 17 днём чакаюцца ў чацвер і пятніцу. На выхадных таксама прагназуюцца ападкі, але будзе цяплей у суботу да плюс 19, у нядзелю да 24. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Глаченко. Здравствуйте. Сотрудники столичного наркоконтроля задержали 20-летнего уроженца Гомельской области. Молодой человек работал оптовым курьером интернет-наркошопа. Он забирал запрещенное вещество, фасовал в съемной квартире и оставлял в закладках для потребителей и более мелких курьеров. В отношении нарушителя возбуждено уголовное дело. Ему грозит до 15 лет лишения свободы. В Гомеле одного из подъездов жилого дома неизвестный повредил лобовое стекло и лакокрасочное покрытие автомобиля. В ходе осмотра места происшествия специалист комитета судебных экспертиз особое внимание уделил бутылкам и россыпи осколков стекла, которые лежали на земле возле машины. Были выявлены и изъяты следы рук, которые, как выяснилось, принадлежали одному из жильцов дома. По данному факту возбуждено уголовное дело. В Гомельской области ликвидированы 2 лесных пожара. Возгорания зарегистрированы на территориях Лельчинского и Октябрьского районов. С начала года в Гомельской области произошло 532 пожара в природных экосистемах, 74 лесных пожара, 454 возгорания травы и кустарников, 4 торфяных пожара. МЧС рекомендует в сухую ветреную погоду воздержаться от сжигания растительного мусора на придомовой территории. За незаконное выжигание сухой растительности, трав на корню, а также стерней и пожненных остатков на полях, либо непринятие мер по ликвидации, виновные лица привлекаются к административной ответственности. Помните, разводить костер допускается только в безветренную погоду, при условии постоянного контроля на безопасном расстоянии от зданий, сгораемых конструкций и леса. Кострище необходимо окопать, а под рукой обязательно держать средства пожаротушения – ведро с водой, лопату, огнетушитель. Если же вы стали свидетелем пожара, то незамедлительно сообщите спасателям по телефону 112. В Гомеле суд рассмотрит дело соцработника, похитившей деньги с банковской карты клиента. Обвиняемый ухаживала за престарелой матерью мужчины, который является гражданином другого государства. Находясь в квартире подопечной, женщина без разрешения взяла принадлежавшую мужчине банковскую карту, которая лежала на тумбочке. Карта имела бесконтактный интерфейс, поэтому для оплаты не требовалось вводить пин-код. В течение 9 месяцев нарушительница использовала карту для оплаты товаров и услуг. В общей сумме она похитила свыше 40 тысяч рублей. На стадии предварительного следствия обвиняемая полностью возместила причиненный ущерб. Прокуратура, изучив материалы дела, признала обвинение обоснованным. Избранную в отношении женщины меру пресечения в виде личного поручительства прокурор оставил без изменения. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Мужская команда гандбольного клуба «Гомель» 27 мая проведет третий поединок в серии за 7-9 места в чемпионате. Соперник «РГОР», сборная 2008. Начало встречи в 18:00. На данном этапе гомельчане одержали 2 победы. С 4 очками они лидируют в турнирной таблице. Тимофей Симоненко вызван в молодежную сборную Беларуси. Нападающий Гомеля попал в окончательный состав. В рамках учебно-тренировочного сбора, который пройдет с 1 по 9 июня, команда проведет 2 товарищеские встречи против сверстников из Казахстана. 5 июня в Барановичах и 8 числа в Минске. Нападающий Илья Шуринов остается в «Металлурге». Хоккеист подписал контракт на 1 сезон. В минувшей кампании форвард провел в экстралиге за «Волков» 43 матча с учетом плей-офф, но не отметился результативностью. Также Шуринов сыграл за «Белсталь» в высшей лиге в 4 матчах с учетом плей-офф и заработал 3 очка. Игрок, к слову, 4-кратный чемпион Беларуси в составе жлобинской дружины. В Витебске завершилось первенство Республики Беларусь по баскетболу среди юношей 2012-2013 годов рождения. Победителем по итогам 5-дневного турнира стала команда Гомельской области. В символическую пятерку вошел Сергей Конош, а Арсений Лабудев признан MVP турнира.